Дзень добры, панове! Ось лесам, полем, перелескам і дабраўся я да старажытнага мястэчка. А сёння гэта вёска Расна. А знаходзіцца гэта вёска Расна у Дрыбінскім раёне Магілёўскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Ну вось у старажытна-славянскай мове, панове, слова «расна» гэта, значыцца, азначала урадлівы, багаты. Дык гэта мусіць, тут калісьці былі вельмі урадлівыя, значыцца, землі, на якіх жылі багатыя людзі. Ну дык што, заглянем да іх нашчадкаў у госці. Упершыню ў летапісы, панова, Расна вось патрапіла, значыцца, у 1335 годзе. Вот так. І я вам скажу, з вельмі сумнай падзеяй яна патрапіла ў летапіс. Уся справа ў тым, што вось на той час, у 14 стагоддзі, Расна ўваходзіла ў Вялікае княства Літоўскае, значыцца. Ну, і на той час вось Вялікае княства Літоўскае і Маскоўскае княства падпісалі мірную дамову аб ненападзенні, значыцца. Але Расна горад быў моцны, багаты, і вось, як кажа нікальскі летапіс паважаны, Іван Каліта, маскоўскі князь, парушыў гэтую мірную дамову, напаў на Літву і спаліў нашыя два моцныя, багатыя гарады. Гэта Асечын і Расна. І вось у сувязі з гэтай падзеяй 1335 год і лічыцца першай узгадкай аб вось гэтым паселішчы. Расна, паважаны, гэта было не проста паселішча, а гэта, як казаў, ужо было багатае вельмі паселішча. Таму нашы вялікія князі, яны вельмі хутка адбудавалі наново Расна пасля вось гэта маскоўскага вось набегу. Ну і, значыцца, адбудавалі яны яго, і Расна стала цэнтрам павета Мсціслаўскага ваяводства. А ў 1499 годзе наш князь Александр Казімірович бярэ і дорыць вось Расну Мсціслаўскаму князю, якога звалі Міхал Іванович Мсціслаўскі. Дык вось Міхал Іванович Мсціслаўскі разам са сваёй жонкай Ульянай у 1508 годзе вось тут, у Расна, якраз на гэтым самым месцы будуюць першую тут праваслаўную царкву. І асвечана тая царква была ў імя святога Хведара. А стаяла тая царква якраз вось тут, на гэтым самым месцы. А вось гэты дом, паважаны, ён быў пабудаваны на тым жа падмурку, на колішні. І пабудавалі ў 1891 годзе. І гэта таксама была праваслаўная царква. Але свечана гэта царква была ў гонар святога Мікалая. Але вось пасля рэвалюцыі вось гэтую царкву святога Мікалая узялі і перабудавалі пад школу-інтэрнат. Вось і па сённяшні дзень у гэтай старажытнай царкве знаходзіцца раснянская школа-інтэрнат.
І вось раз-то настолькі добра пачала вось разрастацца, што недзе ў сярэдзіне 16 стагоддзя паселішча раз-то ператварылася ў горад, самы сапраўдны горад, паважаныя. Лічыцца, што тут у Расна было вельмі шмат рамесленнікаў, аж 27 спецыяльнасцяў. Уяўляеце? Тут былі хлапцы, вось якія рабілі хамуты, дугі, вазы, вось коней падкоўвалі. Але сама вось славілася Расна гэта сваімі кірмашамі. Тут праходзілі рэгулярныя кірмашы. І сюды вось прыязджалі са Смаленска, з Оршы і з Магілёва. Коньмі, машын жа не было, на конях. Тут коні і коні, паважаныя, стаялі. І вось я хочу вам сказаць, што вось гэтая традыцыя праводзіць у Расна кірмашы захавалася тут і па сённяшні дзень. Тут гандлююць парсючкамі кожную восень і кожную вясну. Так што, калі з вас хто захоча набыць сабе лапавуха парсючка, то запрагайце коня і прыязджайце ў Расну. Расна, паважаныя, заўсёды знаходзілася краваць на мяжы з маскоўскім княствам. І вось нашым усходнім суседзям не вельмі падабалася, што тут людзі жывуць вельмі багатыя, заможныя, працавітыя, што тут вельмі шмат рамесленнікаў жыве, майстроў харошых. І яны часта рабілі набегі на нашыя землі. І ў 1535 годзе войска Шуйска штурмам захапіла горад Расна і спаліла яго. Але нашы майстры, панове, яны адбудавалі наноў сваё паселішча. Але тут пачалася Ливонская вайна. І падчас Ливонскай вайны рускімі войскамі 2 разы ізноў Расна была спаленая. Вось што значыць вось памежнае месца, паважаныя. А падчас 13-гадовай вайны вось Рэчы Паспалітай з маскоўскай дзяржаваю 15 лістапада 1655 года сюды ўварваліся рускія войскі, шмат каго пазабівалі, Расну спалілі, а ўсіх майстроў пагналі ў палон. І назад з іх сюды амаль ужо ніхто больш не вярнуўся. Яны ж засталіся ў Маскве на будаўніцтве маскоўскіх храмаў. Падчас паўночнай вайны, паважаныя, вось вайны са шведамі, Расна ізноў апынулася ў зоне ваенных дзеянняў. І вось тут у Расне ў 1706 годзе стаялі рускія палкі, гэта Преабражэнскі і Сямёнаўскі полк. І вось 15 ліпеня 1708 года вось сюды ў Расна прыбыў рускі цар Пётр I. І вось тут, на гэтай галоўнай плошчы, ён выстраіў усё гэта сваё войска. І менавіта вось адсюль з Расна Пётр I са сваім войскам рушыў на Лясное, дзе і было разбітае шведскае войска. Недзе ў другой палове 18 стагоддзя вось Расна становіцца ўласнасцю наша шляхецкага роду Пацеяў. І вось у 1751 годзе Міхал Пацей тут будуе першы драўляны касцёл і запрашае сюды манахаў і езуітаў. І вось езуіты, значыцца, праз 3 гады касцёл быў пабудаваны, адчыняюць тут езуіцкую місію. Во! І ў дзень адкрыцця гэтай езуіцкай місіі Міхал Пацей дорыць ім 10 чвэрцяў ячменю, 4, значыцца, пшаніцы, 3 грэчкі, 1 аўса, даў ім 1 кабанчыка, такого чималага, значыцца, парсюка, бочку солі, а яшчэ гароху і канапель. Ну, канапель не дзеля таго, чаго вы падумалі. Канапель ён ім даў для таго, каб яны з іх, значыцца, ціснулі масла і вялі вяроўкі. Той драўляны касцёл, паважаны, ён згарэў вось падчас пажару, а стаяў якраз на гэтым месцы. А вось гэты мураваны касцёл пачалі будаваць у 1812 годзе, якраз перад вайною. А дабудоўвалі яго пасля вайны. І вось будавалі гэты касцёл шляхцічы парчэўскія на свае ўласныя грошы. А жылі яны вось тут недалёка пад Расна. І вось гэты касцёл пабудаваны ў класічным стылі. І лічыцца, што вось аналагаў гэтаму касцёлу на Магілёўшчыне не існуе. Такі касцёл такі адзіны тут у Расна. І вось падчас другой сусветнай вайны ён быў моцна пашкоджаны і больш не аднаўляўся. І мясцовыя жыхары мараць аб тым, каб хтосьці звярнуў на гэты касцёл увагу і адрэстаўраваў. Я стаміўся блукаць, як на страшным судзе пакідалі апошнія сілы. Я молил, каб напераде мне засвятила лилея
на темной воде, лилея на темной воде. Змрок мяне ахінаў, у густым гушары, ні прасвету, ні нават надзеі. Я шукаў на туманнай зары серабрыстую гэту лілею, серабрыстую гэту лілею. Пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай расна ўвайшла ў склад расійскай імперыі. А ўладарыў на той час, вось тут у Расне, значыцца, вялікі стражнік літоўскі Александр Пацей. Ну і вось Пацею прапанавалі, каб ён прысягнуў на вернасць вялікай рускай імператрыцы Кацярыне II. І тады сказалі, што ўсе вось яго ўладанні застануцца за ім. Але вялікі стражнік літоўскі Александр Пацей сказаў, што для кагосьці можа яна і вялікая імператрыца, а для мяне гэта немчура і вораг майго народу. І не прысягну ёй на вернасць. І тады вось расна і ўсе гэтыя землі у Александра Пацея былі адабраны. Калі у Пацея вось расну забралі, то яе тады ж аддалі нейкай Марыі Прыклонскай. Ну, хто она такая была, панове, я вам сказаць не магу. Але вось у сярэдзіне 19 стагоддзя тут стаў уладарыць шляхціч Станіслаў Стахоўскі. Ну і вось калі на нашай зямлі пачалося паўстанне за вызваленне, за незалежнасць пад камандаваннем Кастуся Каліноўскага, то 26 красавіка 1863 года вось сюды у Расна у маёнтак Стахоўска увайшоў паўстанскі атрад, якім камандаваў Людвіг Звяждоўскі па мянушцы Тапор. І вось тут паўстанцаў сустрэў гаспадар расны Станіслаў Стахоўскі, а таксама ксёндз Лукашевіч, лекар Мацкевіч. Ну і вось ёсць дакладнае сведчанне аб тым, што ў Расна паўстанцаў сустракалі мясцовыя жыхары з хлебам і соллю. Асабліва, кажуць, вось шчаравала габрэйскае насельніцтва гэтага мястэчка. І тут паўстанцы папоўнілі свае, значыцца, паўстанцкія шэрагі, і менавіта адсюль яны рушылі на горы Горкія. І пры дапамозе тамашніх студэнтаў яны вызвалілі горы Горкія ад карнікаў і ўтрымлівалі мястэчка некалькі дзён. Але ўсё ж такі карнікам удалося выбіць паўстанцаў з горы Горкіх. Вось, а 30 красавіка 1863 года атрад Людвіга Звяждоўскага быў акружаны. І вось шмат хто тады загінуў, і шмат хто патрапіў у палон. Некаторыя сялянні вось з Расны пасля паўстання атрымалі па 12 гадоў катаргі. А сам вось уладар Расны Стахоўскі быў сасланы ў Пензенскую губернію, а Расна яго была канфіскавана. А перадалі вось маёнтак Расна расійскаму падпалкоўніку Алексею Спыткаву. Ну і вось той, прыехаўшы сюды, пабачыў, што гэта добры маёнтак і народ тут жыве добры, і што можна з гэтага маёнтка мець і добры прыбытак. І пабудаваў тут крупадзёрню, маслабойню, а на мясцовым возеры вось тут ён паставіў гэты млын. І млын вось захаваўся па сённяшні дзень. Праўда, не дзейнічае па назначэнню вось. Ну, хтосьці кажа, што ён сам зламаўся, але мне вось, панове, здаецца, што хтосьці тут прыклаў сваю руку. Шукаеш кветачку, шукай між папараці кволай. Гукаеш хлопчыка, гукай увечары за школай. Нехай цярпенне не стае, дазволь яму прызнацца.
яго 16 не твоя далёка. Алексей Спытка, вось падпалкоўнік гэты, ён сам жыў у Санкт-Петербургу, а сюды вось прыязджаў наездамі. Але пазней стаў прыязджаць сюды ўсё часцей, а ў 1895 годзе ён вось на ўскрайку расны будуе сабе вось гэты палац. І вось палац добра захаваўся, дзякуючы таму, што ў ім знаходзілася калісьці школа. І ўсяго такі 13 гадоў назад школа адсюль выехала. Ну і народ падлічыў, што палац нічый, значыцца, можна рабаваць. І расцягнулі і вокны, і дзверы, і падлогу. А вось гэты палац канца 19 стагоддзя знаходзіцца, панове, пад аховай дзяржавы. І палац гэты лічыцца гісторыка-культурнай каштоўнасцю, а мясцовыя вось раённыя ўлады нават шыльду тут не пацапілі, што гэта гісторыка-культурная каштоўнасць. І пашкоджанне яе караецца законам. Так што, калі так пойдзе далей, то ад гэтай культурнай каштоўнасці застануцца толькі адны падмуркі. Пра Алексея Спыткава тут ходзіць вельмі шмат розных легенд. Ну і вось адну з гісторый вось ягонага жыцця нам распавяла тут мясцовая настаўніца Інна Анісімаўна, калі ласка. Вось гэта рэшткі панскіх стайняў. Мясцовыя жыхары расказваюць такую гісторыю. Сяляне, якія працавалі тут, прыйшлі да пана за разлікам. Пан разлічыўся з некалькімі чалавекамі. Засталося 3 чалавекі, якія не атрымалі грошай. Пан сказаў, што ён зараз не мае грошай, што яго быццам бы ў кішэні толькі апошнія 3 рублі. Ён дастаў гэтыя 3 рублі, разарваў на 3 часткі і аддаў сялянам. І адказаў: калі я прыеду другі раз, вы прыйдзеце да мяне, я буду ведаць, што я з вамі не разлічыўся, я аддам вам застаўшыеся грошы. Праз некаторы час, калі ён прыехаў, сюды да яго пачалі прыходзіць тоўпы сялян, і кожны з іх трымаў кавалачак 3-рублёўкі, і ўсе патрабавалі разліку. Алексей Спыткоў, паважаны, ён дбаў аб тым, каб раз надавал ім добры прыбытак. Ну, але самы добры прыбытак з чаго? З гарэлкі, канешне. І ён тут напрыканцы 19 стагоддзя будуе бровар. І на гэтым бровары, паважаны, гналі чысты спірт. І чысты спірт тут гналі вось пры царскай Расіі, пры бальшавіцкай Расіі. Пазней тут гналі спірт пры немцах, пасля зноў пры саветах. І толькі вось у 1990 годзе, калі Гарбачоў абвясціў сухі закон, тады пачалі вырубаць вінаграднікі, і тады вось зачынілі вось гэты спіртусовы завод. Ла-ля-лай, ла-ля-лай, наливай, наливай, наливай. Ла-ля-лай, ла-ля-лай, наливай, наливай, выпивай. Жаўнерык пайшоў на малую вайну. Наливай, наливай, наливай яшчэ. Маленькую жонку пакінуў адну. Выпивай, выпивай, выпивай хутчэй. Маленькі мундыр шинель апрануў. Наливай, наливай, наливай яшчэ. Маленькі жаўнерык страляў і хаваўся ад цёмных і страшных варожых сіл. Маленькім жаўнерам на свеце на гэтай.
Раз на паважаны, гэта было мястэчка, і тут жыло вельмі шмат габрэяў. Тут урасна было, панове, аж 3 сінагогі. Правда, вось да сёння не захавалася ні адна з іх. А адзінае, што нагадвае аб тым, што тут жыло колі шмат габрэяў, гэта вось гэтыя колішнія габрэйскія могілкі. На ўскрайку вось вёскі раз на паважаны б'е вось гэтая крыніца. Гэтая крыніца называецца Грымячая крыніца. І расказвае, што калісьці тут стаяла драўляная царква. І гэта царква пайшла пад зямлю. А праз некалькі дзён тут пачало моцна грымець, і з-пад зямлі пачалі вылятаць валуны, камяні, людзі пужаліся ўсе. Гэтыя вось валуны тут і зараз раскіданы вакол крыніцы. І вось оно грымела моцна, гэтыя валуны ляцелі, людзі пужаліся, а пазней забіла з зямлі крыніца. І вось прыехалі навукоўцы, бралі гэтую ваду і сказалі, што гэта мінеральная вада, і яна вельмі карысная. Пра старажытны горад паважаны тут і сёння ходзіць вельмі шмат розных легенд. Вось, значыцца, Расна, яна стаіць якраз на беразе вось гэтай рэчкі Вербаўка. І вось гэтая рэчка калісьці была, панове, суднаходная, кажуць. Яна ўпадае ў Днепро, а там шлях у Чорнае мора. І калісьці вось па гэтай рэчцы хадзілі чаўны. І мясцовыя жыхары расказваюць, што вось Расна, а таксама вёска Заполле, гэта ўсё быў калісьці адзін вялізны горад, які адназовы гэтай рэчкі Вербаўка зваўся горад Вярба. І ў гэтым горадзе вось тут, дзе ён быў, стаяла, кажуць, больш за 40 храмаў. Ой, крынічанька, каля роднага сяла, дзе я маленечкай, простай дзяўчыначкай, з мамачкай роднаю расла. Дзе я маленечкай, простай дзяўчыначкай, з мамачкай роднаю расла. Ну што ж, панове, надышоў час развітвацца, так што да сустрэчы праз тыдзень. Поспехаў вам і ўсяго найлепшага. Да пабачэння!